Євангеліє паводле Мацвея. Адзін з 12, якога звалі Юда Іскарыёт, пайшоў да першасвятароў і сказаў: «Што хочаце мне даць, і я выдам вам яго». Яны ж вызначылі яму 30 срэбранікаў, і з таго часу ён шукаў нагоды выдаць яго. У першы дзень праснакоў прыйшлі вучні да Езуса і сказалі: «Дзе хочаш, каб мы прыгатавалі табе з'есці Пасху?» Ён адказаў: «Ідзіце ў горад да пэўнага чалавека і скажыце яму: настаўнік кажа, час мой блізкі, у цябе зраблю Пасху з вучнямі маімі». Вучні учынілі так, як загадаў ім Езус, і прыгатавалі Пасху. Калі ж настаў вечар, ён з 12 заняў месца ля стала, а калі елі, сказаў: «Сапраўды кажу вам, што адзін з вас выдасць мяне». Вельмі засмуціўшыся, яны пачалі казаць яму адзін за адным: «Ці не я, пане?» А ён адказаў: «Хто апусціў са мною руку ў місу, той выдасць мяне. Сапраўды, сын чалавечы адыходзіць, як напісана пра яго, але гора таму чалавеку, які выдае сына чалавечага. Лепш было б гэтаму чалавеку не нарадзіцца». Юда, які збіраўся яго выдасць, спытаўся: «Ці не я, раббі?» Езус адказаў: «Ты сказаў».